Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 20 чэрвеня. І гэтым разам мы агучым праграму рэспубліканскага фестывалю фальклорнага мастацтва «Берагіня», раскажам пра вартыя да прагляду праекты тэлеканала Беларусь-3 і павіншуем юную дамрыстку Вікторыю Маскалёву з перамогай у рэспубліканскім конкурсе выканаўцаў на народных інструментах імя Іосіфа Жыновіча. Традыцыйнае купальскае свята Александрыя збірае сяброў, што ладзіцца ў Шклоўскім раёне, сёлета пройдзе з 7 па 8 ліпеня. Акрамя традыцыйных удзельнікаў з Беларусі, Расіі і Украіны, на фестываль прыбудуць госці з Літвы, Латвіі, Эстоніі, Германіі і Польшчы. Кожная з краін-удзельніц прадставіць свае самабытныя фальклорныя калектывы, майстроў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і нацыянальныя стравы. Сёлета тэмы малой радзімы і братэрства народаў стануць галоўнымі на свяце. Упершыню ў межах фэсту пройдзе Дзень Украіны. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Нацыянальны мастацкі музей Беларусі прадстаўляе экспазіцыю «Сусвет Язэпа Драздовіча», якая складаецца з калекцыі 6 беларускіх музеяў і прысвечана 130годдзю з дня нараджэння мастака. Жывапіс, скульптура, маляванкі. Язэп Драздовіч пакінуў і багатую спадчыну графікі. Захаваліся яго замалёўкі мясцовай архітэктуры Вільна, Мінска, Міра, Наваградка, Пінска, Гальшанаў, Ліды і Крэва і шматлікіх беларускіх вёсачак. Конечно, он мастак таки с великой философией. И, может быть, я скажу так, что до конца, может, нами еще и не разгаданы. Его сусвет, який он марив и лунав на Марс, на месяц, то, что еще не запустили космические корабли, а уже в Язепа Драздовича были картины. Вот этот автопортрет удивительный, созданный в 1943 году, который называется «Трёхглав», показывает 3 его ипостаси. Язеп Драздович как астроном, Язеп Драздович как краевед и непосредственно как художник. Но у него можно было написать не 3 глав, а 5 глав, потому что он еще и народный мастер, и скульптор, и народный философ, и хиромант. Кем только не был Язеп Драздович. У гісторыі беларускай культуры асоба Драздовіча займае асаблівае месца. На пачатку 20-го стагоддзя яго наватарскія творы былі прасякнуты касмічнасцю, усяленскім маштабам, не характэрным для беларускай культуры тых часоў. Яго параўноўваюць з Леонардо да Вінчы, Чурлёнісам, з Рэрэхам. Аднак непаўторнасць твораў Язепа Драздовіча унікальна. Міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар у Віцебску з кожным годам набывае большую папулярнасць сярод выканаўцаў як дарослага, так і дзіцячага конкурсаў. Сёлета ў кожным з іх возьмуць удзел прадстаўнікі 21 краіны. Пры гэтым з'явіліся новыя удзельнікі, у прыватнасці з Великабрытаніі, Канады і Калумбіі. У дзіцячым музычным конкурсе з Гвінеі і Егіпта ў конкурсе выканаўцаў эстраднай песні. Усяго ў мерапрыемствах славянскага базару прымуць удзел прадстаўнікі 41 краіны свету. Нагадаем, 27-й міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар у Віцебску пройдзе з 12 па 16 ліпеня. Дадатковыя мерапрыемствы запланаваны з 7 па 11 і з 17 па 18 ліпеня. Лепшыя канцэрты фестывалю глядзіце на тэлеканалах Белтэлерадыёкампаніі, а таксама сачыце за навінамі культуры. Наша здымачная група пабывае на самых яркіх мерапрыемствах славянскага базару і традыцыйна прабярэцца за куліс амфітэатра. Сёння пасёлак Акцябрскі Гомельскай вобласці сустракае аматараў народнай творчасці. На працягу 4 дзён тут пройдзе рэспубліканскі фестываль фальклорнага мастацтва «Берагіня». Гэтую назву фэст атрымаў у гонар старажытнай славянскай багіні, ахоўніцы ўсіх людзей. Сёлета ўжо ў 10-ы раз свята аб'ядноўвае ўсіх, хто спрабуе развіваць культурную і гістарычную спадчыну Беларусі. Тут можна пачуць аўтэнтычныя песні, убачыць народныя танцы, пляценне паясоў і выцінанку, паспрабаваць смачныя стравы гаспадынь з розных рэгіёнаў краіны. Завершыцца свята вялікім вогнішчам, танцамі, гульнямі і традыцыйным беларускім карагодам. Заўтра ў 13 гадзін 15 хвілін на Беларусь-3 прапануем далучыцца да аўтарскага канцэрта беларускага кампазітара, дацэнта кафедры мастацтва і эстрады Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Олега Елісеенкава. Яго песні ведаюць і спяваюць ужо не адно дзесяцігоддзе. Аўтарскі канцэрт Олега Елісеенкава глядзіце заўтра ў 13 гадзін 15 хвілін на Беларусь-3. Берега мои, береги, вы простите меня, берегите меня. Берега мои, береги, берега мои, береги.
Сёння і заўтра ў Магілёўскім абласным тэатры драмы і камедыі імя Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча прадставяць прэм'ерны спектакль «Moscow Dreaming» паводле п'есы Віталя Каралёва. Тэатралізаваная чытка драмы паспяхова прайшла на другім конкурсе фэсце сучаснай беларускай драматургіі «Right Box» у мінулым годзе. Паводле сюжэта галоўны герой пераязджае ў Маскву ў пошуках перспектыўнай працы і асабістага шчасця, але ўсё гэта знаходзіць пасля вяртання ў родны Мінск. Аказваецца, каб змяніць сваё жыццё, варта ўсяго толькі змяніць сябе і свой погляд на свет. Рэжысёр-пастаноўшчык Аляксей Кузьміцкі. Пазнаёміцца з творчасцю класіка савецкай і літоўскай фатаграфіі Антанаса Суткуса зараз можна ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага. Фатаграфічны цыкл «Людзі Літвы» майстар ствараў на працягу паўстагоддзя. На яго здымках гараджане, вяскоўцы, дзеці і дарослыя, палітыкі і простыя працоўныя ў іх аўтэнтычным асяроддзі. Гэта бясконцая серыя фатаграфій, у якіх знікаюць межы паміж рэальным жыццём і мастацтвам. Экспазіцыя працуе да 8 ліпеня. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У небе над Аманам лунаюць чароды хатніх галубоў. Гэта звыклая карціна для сталіцы Іорданіі. Утрымліваць галубятню – даўняе хобі для многіх мясцовых жыхароў. Я ў гэтай прафесіі амаль паўвека. Мне было 8, калі я ўпершыню пачаў гэтым займацца. Калі я кірую галубамі, я па-сапраўднаму атрымліваю задавальненне. Ужо шмат гадоў у Амане працуюць так званыя галубіныя кафэ. Так тут называюць месцы, дзе заводчыкі галубоў могуць прадаць або выбраць для пакупкі патрэбную птушку. Акрамя таго, гэта пляцоўка для паўсядзённых зносін. Некаторыя з такіх кафэ былі заснаваны яшчэ 40 гадоў таму. Наогул, утрымліваць галубятні на дахах дамоў распаўсюджаны занятак ва ўсім арабскім свеце. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі заўтра запрашае на візуальную паэзію «Бетон» у пастаноўцы Яўгена Карняга. Пасля эксцэнтрычнага інтэрв'ю з ведзьмамі ў сталічным тэатры лялек рэжысёр звярнуўся да супрацьлеглага па эмоцыям класічнага міфа пра Арфея і Еўрыдыку. Ён спалучыў у музычным афармленні трапяткі подых старажытнагрэцкай гісторыі і жорсткае скрыгатанне сучаснага горада, мурашніка з аднатыпна бяздушнымі шэрымі збудаваннямі, у якіх добраахвотна замыкаюць сябе людзі. Новы час дыктуе іншы погляд на герояў і новае візуальнае рашэнне нестарэючай гісторыі. Кажуць у тэатры Геннадзя Гладкова «Тэрыторыя мюзікла» і рыхтуюць на заўтра прэм'еру звычайнага цуда. Першую версію гэтай улюбёнай гледачамі гісторыі пра чараўніка, які прыдумляе казкі, мядзведзя, пераўвасобленага ў чалавека і закаханую яго прынцэсу, рэжысёр Анастасія Грыненка прадставіла 5 гадоў таму. Гэтым разам матэрыял асучаснілі з дапамогай стылю стымпанк. На рэтра-футурыстычную сцэну выйдуць і праспяваюць Дзмітрый Якубовіч, Юлія Шпілеўская, Эдуард Вайніловіч і іншыя артысты. Да 110-годдзя з дня нараджэння амерыканскай актрысы музей гісторыі беларускага кіно ладзіць персанальную рэтраспектыву «Бет Дэвіс». Так, у пятніцу 22 чэрвеня можна ўбачыць біяграфічную драму «Прыватнае жыццё Елізаветы і Эсексу» 1939 года. Гэта першая каляровая карціна ў кар'еры Бет Дэвіс, у якой актрыса сыграла англійскую каралеву з яе ўзроставымі комплексамі. Стужка вылучалася на Оскар у 5 катэгорыях: лепшая праца мастака-пастаноўшчыка, лепшая аператарская работа, лепшыя спецэфекты, лепшая музыка і лепшы гукавы монтаж. На Беларусь-3 працягваецца рэтраспектыва фільмаў, знятых па творах Васіля Быкова. Заўтра о 15 гадзіне прапануем да прагляду мастацкі фільм «Круглянскі мост», зняты ў 1989 годзе на кінастудыі «Беларусьфільм» рэжысёрам Александром Морозом. 4 партызан атрымліваюць заданне падарваць мост, які не мае стратэгічнага значэння. Загад незразумелы, але не пярэчачы начальству, герой адпраўляецца ў шлях, яшчэ не ведаючы, што ім прыйдзецца перажыць. Стужку «Круглянскі мост» глядзіце заўтра ў 15 гадзін на Беларусь-3. Ты думаешь, я сам вины своей не знаю? Только с чего ты взял, что тебе судить об этом можно? Тебе или мне эти хлопчики снятся? На сцэне тэатра студыі кінаакцёра заўтра публікі прапануюць спектакль «Хто смяецца апошнім» па п'есе беларускага паэта, празаіка і драматурга Кандрата Крапівы. Сюжэт камедыі ўсе ведаюць са школьнай праграмы. Для свайго часу гэты твор быў даволі смелы. У ім выкрываліся прыстасаванства, падхалімства, баязлівасць і пляткарства.
Нягледзячы на тое, што ён быў напісаны ў 1939 годзе, і лжэнавукоўцы гарлахвацкія, іх памагатыя Тулягі і Зёлкіны існуюць і дагэтуль, а сюжэт застаецца актуальным і ў нашы дні. Рэжысёр Олег Кірэў надаў п'есе пазачасавы характар. Калі ў першай частцы падзеі відавочна разгортваюцца ў 1930-е гады, дык у другой акцёры размаўляюць па мабільным тэлефоне і працуюць за ноутбукам. Малады беларускі балетмайстар Сергей Мікель у ліпені на сцэне Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра прадставіць гледачам сваю новую працу «Балет Тытанік». Лібрэта да пастаноўкі напісаў сам харэограф. Паводле яго слоў, ён прытрымліваўся фактаў, звязаных з крушэннем брытанскага лайнера. Вобраз Тытаніка ў балеце паўстае як метафара грамадства, якое жыве несправядліва і заганна. Яго крах – гэта крах ханчаскай маралі. У спектаклі паднятая і тэма чалавечай адзіноты і крызісу ўнутранага свету на фоне тэхнічных дасягненняў. Першыя паказы запланаваны на 12 і 13 ліпеня. Заўтра, да дня нараджэння тэатральнага рэжысёра, народнага артыста Беларусі Валерыя Раеўскага, у эфіры «Беларусь-3» аўтарская праграма Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Уся творчая біяграфія Валерыя Мікалаевіча звязана з Нацыянальным акадэмічным тэатрам імя Янкі Купалы. У 1967 годзе ён пачаў там працаваць. З 1973 стаў яго галоўным рэжысёрам, а з 1991 мастацкім кіраўніком. Праграму «Святло далёкай зоркі» памяці Валерыя Раеўскага глядзіце завтра ў 23:30 на «Беларусь-3». Суть всякого художника, это мое мнение, истинная суть, это тоска по совершенству. На 8-м рэспубліканскім адкрытым конкурсе выканаўцаў на народных інструментах імя Іосіфа Жыновіча, які праходзіў у Мінску нядаўна, у намінацыі «Домра мандаліна» перамагла Вікторыя Маскалёва. Мы сустрэліся з ёй, каб павіншаваць і пагутарыць пра адметнасці яе любімага інструмента. Виктория, здравствуй. Республиканский конкурс исполнителей на народных инструментах имени Иосифа Жиновича называют Олимпийскими играми для молодых музыкантов. Ты почувствовала себя увереннее после победы в нем? Да, я почувствовала себя гораздо уверенней. Я поняла, что это моя не последняя победа, и что я буду идти еще к другим победам, и ни в коем случае не буду останавливаться. Ты начинала заниматься музыкой с игры на цимбалах. А как выбрала домру? Я пришла в 1 класс, мне дали попробовать поиграть на цимбалах, но и меня это заинтересовало. Когда мы пришли с мамой подавать документы, зауч по музыкальной части предложила пойти попробовать поиграть на домбре. Решила пойти попробовать. Меня с каждым днем более начало заинтересовывать, и я решила, что уже все, я никогда с этим не расстанусь. Ты участвуешь в различных конкурсах уже больше 8 лет. Какой опыт благодаря им получаешь? Конечно, мне нужно посмотреть, как выступают другие участники, с которыми я соревнуюсь. Это еще больше мотивирует меня. Педагогов также я учту мнение. И, конечно же, мои близкие. Они не профессионалы, но все равно своим сердцем они как-то это чувствуют. А как помогают тебе советы, возможно, замечания жюри? Есть такие замечания, которые до сих пор еще не исправила. Это постановка рук и нет эмоций, то есть нужно какие-то эмоции придавать в игре. Но у меня не всегда это происходит. Иногда я очень сконцентрирована, когда я играю, и нужно что-то больше выдавать всю себя на сцене. Что любишь исполнять? Я очень люблю играть медленные произведения, потому что они очень трагичны, но также для меня эксперимент играть быстрые. Это какой-то мотив для меня еще быстрее и быстрее играть, что-то новое открывать. А насколько домра – инструмент, открытый экспериментом? Домра – более классический инструмент, старинная музыка. Мне бы хотелось исполнить какие-то известные мировые хиты. Домру часто сравнивают с балалайкой. Домра, она, во-первых, отличается по форме, она круглая. Точно так же, как и в балалайке, 3 струны. Звучание совсем разное, в домре более мягкое, а в балалайке тоже мягкое, но бывают такие резкие. На балалайке играют пальцем все время, а на домре можно играть медиатором. Также есть прием играть и пальцем, и пиццикато такое есть. Много-много разных приемов. А есть музыканты, на которых ты равняешься? Конечно же, есть. Это Александр Цыганков, основатель домры. Он всегда мотивирует. Я также присутствовала на его мастер-классах и была на конкурсе, где он сидел в жюри. Когда он дает критику о тебе, то это очень приятно. Что ты исполнила на конкурсе имени Иосифа Жиновича? Я исполняла 4 произведения. «Жига Абера» — это старинное произведение. 2 произведения нашего белорусского композитора Алины Безенсон. «Хорал надвигающихся туч» и «Танго молнии и грома». И концерт Будашкина — это считается
основным произведением дамбриста. Каким ты видишь свое будущее? Я, конечно же, хотела попробовать, так как и сольно, но с концертмейстером играть, но также идти работать в оркестр в дальнейшем, так как это очень много эмоций, ты можешь ездить за границу, получать какие-то новые для себя ощущения. Это очень классно. Виктория, спасибо и новых тебе побед. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.